Беларуская народная культура – гэта каштоўны скарб, які належыць усёй краіне. Праз стагоддзі дайшлі да нас цудоўныя беларускія казкі, легенды, паданні, песні. Беларускі фальклор вучоныя лічаць адным з найбагацейшых у свеце. Разнастайны свет беларускіх музычных інструментаў. На жаль, сучаснікам ён мала знаёмы, але тым прыемней адкрываць і пазнаваць таямнічы свет музыкі. Народная культура – гэта і дэкаратыўна-прыкладное мастацтва. Беларускія майстры стваралі сапраўдныя цуды з вельмі простых і звыклых матэрыялаў – гліны, саломкі, лазы, дрэва. Ганчарства, салома і лозапляценне, вырабы з дрэва, роспіс па дрэве і разьбярства – традыцыйныя народныя промыслы Беларусі. Безумоўна, юны дружа, ты добра знаёмы з выцінанкай, майстэрствам стварэння ажурных узораў з паперы. Старадаўняе мастацтва выцінанкі за апошнія гады выйшла ў шэраг найбольш папулярных відаў сучаснага народнага мастацтва. Калісьці Беларусь называлі краінай замкаў з-за вялікай колькасці абарончых збудаванняў на нашых землях. З пабудовай замкаў і палацаў актыўна развіваўся адметны беларускі промысел – кафлярства. Кафляй, пліткай, абкладвалі печы. А каб яны былі не толькі цёплыя, але і прыгожыя, кафлю аздаблялі раслінным арнаментам, сюжэтнымі малюнкамі і нават партрэтнымі выявамі. Сапраўдны цуд майстэрства – слуцкія паясы. Ва ўсім свеце яны прызнаныя нацыянальнай рэліквіяй беларускага народа як унікальны від ручнога ткацтва. Беларускія народныя касцюмы прызначаліся для розных падзей у жыцці нашых продкаў. Вясельныя і жалобныя, святочныя і паўсядзённыя, народныя строі ўвасобілі таленты беларусаў, іх звычаі і густы. Упрыгожваліся народныя касцюмы вышываным арнаментам. Вышываліся на Беларусі і рушнікі, абрусы, сурвэткі. Вось, дарагі дружа, толькі невялікі пералік таго, што ўмелі адмыслова рабіць нашы продкі.